Нобелеўская лаўрэатка, пісьменніца Святлана Алексіевіч апынулася ў цэнтры моўнага скандалу пасля інтэрв'ю выданню «Эль Паís». У ім яна заявіла, што адмова ад расейскай мовы ва ўкраіне часовая з'ява, выкліканая адчаем, і што мовы каланізатараў, як у Афрыцы, сталі шляхам да цывілізацыі. Пры гэтым яна падкрэсліла, што выступае супраць расійскай агрэсіі, хоць і працягвае пісаць па-расейску. Рэакцыя ў соцсетках была бурнай і ў асноўным негатыўнай. Сярод іншых з крытыкай выступілі Зянон Пазняк, філосаф Павел Баркоўскі, але найбольш гучна выказаўся блогер Стась Карпаў. Ён абвінаваціў Алексіевіч у неразуменні сутнасці каланізацыі, нагадаў, што Расія не была каланізатарам, а акупантам. Карпаў адзначыў, што гісторыя Беларусі – гэта гісторыя еўрапейскай цывілізацыі, якая была знішчаная асветнікамі з Масковіі. Беларусы ў каментарах падтрымалі пазіцыю Карпава. Карыстальнікі назвалі выказванне Алексіевіч абразлівым і імперскім па духу, адзначаючы, што пасля расійскай агрэсіі гаварыць пра цывілізатарскую ролю Расіі недапушчальна. Пазней у каментары Белсату Алексіевіч заявіла, што, магчыма, яе няправільна пераклалі. Я беларуская пісьменніца і пішу па-расейску. Магу паўтарыць, што я хацела сказаць. Вінаватая не мова, вінаватыя палітыкі, якія карыстаюцца гэтай мовай. Ува мне жывуць тры мовы: украінская ад мамы украінкі, беларуская ад бацькі беларуса і расейская, на якой я выгадавалася. Я супраць, але думаю, што гэта часовая з'ява, выкліканая адчаем, а не пастаянная тэндэнцыя. Урэшце, мовы, якія пакінулі пасля сябе каланізатары ў Афрыцы, сталіся шляхам да цывілізацыі, і гэта вельмі добра. Паводле Алексіевіч, яна жыве на скрыжаванні трох культур, і яе словы трэба ўспрымаць у гэтым кантэксце. Аднак нават пасля тлумачэння пісьменніцы дыскусія ў беларускіх і украінскіх соцсетках не сціхла. Шмат хто лічыць, што яе пазіцыя выглядае спробай абараніць не мову, а культурную спадчыну, якая стала зброяй у руках агрэсара. Каб абмеркаваць гэту няпростую сітуацыю, да нас у студыю прыйшоў беларускі музыка Зміцер Папко, ён жа Вінсент. Вітаем, Зміцер, рады бачыць вас у нашай студыі. Добрый дзень, доброй раніцы. Зміцер, ну вось глядзіце, становіш з думкай Алексіевіч з аднаго боку няпростае пытанне забароны расійскай мовы ва ўкраіне, з другого боку неасцярожнае параўнанне з эпохай каланізатараў. За яго набелянка, амаль што павінілася. І вось пытанне, ці павінен быць гэты суд лінча над нашай славутай суайчынніцай? Як вы мяркуеце? А хотите чаю? З малінавым варэннем. Так. Ну, нам все ж таки трэба абмеркаваць гэтую тэму, як бы не хацелася ад гэтага адысці. Ведаеце, я думаю так, што для пачатку увогуле трэба зразумець, што адбылося. І я вось так падумаў, калі вось неўтральна паглядзець увогуле, што адбылося, давайте вось зробім праекцыю, потому что, разумееце, гэта ж мы у трэшы жывём ад нараджэння, а ёсць народы, которые жывуць, скажем, больш нармальна, і гэта суседнія народы, славянскія народы. Ну вось глядзіце, давайте зробім праекцыю такую. Вось, напрыклад, польская пісьменніца, пісьменніца з Польшчы, которая прынцыпова не гаворыць на польскай мове, а гаворыць, напрыклад, па-славацку. Вот я журналісты пытаюць па-польску, яна ім па-славацку, всё жыццё, это прынцыповая пазіцыя. І яна, значыць, кажа, а вот я лічу, што в Чэхіі павінна быць больш славацкай мовы і больш славацкай літаратуры. Вот чэхі павінны рабіць так і так і так. І я нагадываю, гэта пісьменніца з Польшчы, якая не размаўляе па-польску, яна вучыць чэхаў, як жыць. Згодна, дзікае становішча. Гэта дзікая сітуацыя, што мы тут увогуле абмяркоўваем. Гэта проста, каб зразумець, што адбылося. Калі згадаць, што ўжо за 70 год Светлане Александровне, то, мабыць, гэта цяжка вывучыць беларускую мову, як яна сама кажа. За 30 гадоў цяжка. Добра, слухайце, справа тут не ў гэтым. За 30 гадоў можна было і вывучыць, але, зноў жа такі, тут яе выбар. Але тут жа ж праблема ў іншым, што яна абразіла украінскі народ, значыць, фактычна
паказаўшы прыклад вось гэтай каланізацыі некай дзіўнай, параўнала, ну, ускосна, але параўнала украінцаў з некімі афрыканскімі папуасамі, разумееце? Ну, Ёсць гэта такое, так. накладае на наш народ просто адбітак. Дарэчы, Ну, такія выказванні трэба сачыць просто, што гаворыш, потому что, ну, все-таки нашы людзі чамусьці У вось любяць, калі дзядзя за мяжой па галоўцы пагладзіў, і хтосьці мае ўзнагароду некага, нашы людзі да гэтага чалавека ставяцца: о, яго трэба слухаць, і яго меркаванне, як бы трэба шанаваць, і гэтак далей. Ваша пазіцыя зразумела мне. Мне цікава, вось, дарэчы, яе выказванне, наколькі яно сапсуе адносіны да беларусаў ва ўсім свеце і ва ўкраіне. Ну, яно, канешне, ну, тыя, хто прачытаюць, яны, канешне, абразяцца, і тут нам трэба сказаць: дорогі украінцы, выбачце, будь ласка, ця людина не представляе наш народ, і ця яе прыватна думка. Мы так не думаем. Потому что тут же ж трэба ведаць, ну, кантэкст, як бы заявіць такое, што, значыць, тут прыйшла цывілізацыя і украінцаў бедных, як афрыканскіх папуасаў, Москва неяк цывілізавала. Ну, прабачце, калі Кіевская Русь існавала, на месцы Москвы быў лес, там воўкі бегалі па лесе, як бы, ну, калі Кіевская Русь існавала. Мова украінская, яна больш старажытная, чым за расійская мова. Мова украінская і беларуская маюць адзіны корань, старажытна-рускі. Значит, маскоўская мова потым з'явілася там пад уплывам таксама фіна-угорскіх групаў моваў і царкоўна-славянскай. Дарэчы, ну, гэта відавочна, што расійская мова — это зусім іншая мова, чым беларуская, украінская. Калі мы мелі Вялікае княства Літоўскае, самую вялікую дзяржаву ў Еўропе, это не яны нас цивилизовали, это мы их цивилизовали. У них не было европейских стиляў. Бароко адкуль у Москву прийшло? Ад нас бароко у Москву прийшло. То бок, ну, так. тут просто неправда. З боку гісторыі, так, мы ведаем аб гэтым, зразумела, ўсе, хто ведаюць гісторыю, хто ведае даты, але, ну, не абараняючы Алексеевич, але вось працягваючы гэты наш паход у гісторыю, такое пытанне. Ну вот, як вам падаецца, калі былыя калоніі дагэтуль размаўляюць на языке каланізатараў. Вось гэта, зразумела, не гордасць і не пастава для таго, каб браць за прыклад, але ж так ёсць. Вось як з гэтай гістарычнай падзеяй быць? Ну, глядзіце, так. Тут тут залежыць ад таго, да чаго мы ідзём і што мы хочам зрабіць, як бы, так. Тут трэба паставіць некую задачу, і в залежнасці ад гэтай задачы, ну, трэба нешта прыдумаць. Ну, глядзіце, ну, калі вы хочаце ісці на ўсход, напрыклад, у Расію, то все добра, трэба пашыраць расійскую мову, расійскую літаратуру. Ніхто туды не ідзе. Ніхто не хоча. Мы ж таму тут і знаходзімся. Мы таму тут і знаходзімся. Ну, вось. Ну, я так падазраю, што гэта прадэмакратычная, як бы, частка грамадства хацела бы ісці ў Еўропу. Так, ну, на сённяшні дзень гэта еўразвяз, ясна, што гэта нерэальна, як бы, на сённяшні дзень, но перад намі будзе гэты выбар калісьці, так? Ну і глядзіце, тут проста элементарная развязка. Значыць, любая дзяржава і краіна, якая хоча вступіць у еўразвяз і вступае ў еўразвяз, вот, яе дзяржаўная мова гэтай дзяржавы, яна становіцца афіцыйнай мовай еўразвяза. І вось, напрыклад, балгарская мова, літоўская мова, французская мова — гэта раўнапраўныя мовы ў еўразвязе, роўныя, неважна, эстонская, там 1,5 мільёна чалавек, і французская маюць роўны статус, і гэта афіцыйныя мовы еўразвяза. Цяпер глядзіце, пытанне такое. Калі мова нашага ўсходняга суседа заяўляецца як геапалітычны фактар, дзеля якога яны пад прыкрыццём абароны гэтай расійскай мовы, значыць, абараняюць там расійскамоўнае насельніцтва Донбаса, напрыклад, і гэтак далей, тое, што спадарня нобелеўскі лаўрэат прапануе пашыраць, вось што будзе. Цяпер пытанне, паглядзіце, Еўрасаюз ці прыме такую дзяржаву з расійскай дзяржаўнай мовай? Пашырэнне, я мяркую, ўсё ж такі не пра пашырэнне гэта было. Не, сэнс у тым, што як бы нас не прымуць з дзяржаўнай расійскай мовы, таму што гэта ж фактар дэстабілізацыі, разумееце? І калі мы сюды ідзем, ну вот ваше пытанне, калі мы сюды ідзем, то нам усё роўна так ці сяк трэба ісці да дзяржаўнай беларускай мовы. На сённяшні дзень гэта нерэальна. Вось, ну, будуць як бы гады і дзесяцігоддзі, калі мы нечага хочам дасягнуць, некую канкрэтную мэту, трэба ісці да беларускай мовы і пашыраць беларускую мову.
Ну вось вернемся да Святланы Алексіевіч все ж таки. Хтосьці кажа забраць мікрафон у яе, але ў гэты мікрафон яна шмат чаго зрабіла для Беларусі. Можа, не так і ціснуць за гэтую памылку на яе? Глядзіце, я думаю так, што мікрафон можна не забіраць, як бы так, хай яна кажа. Просто пытанне, ці мы павінны гэта трансляваць і выносіць, разумееце? Таму што вот мы зараз абмяркоўваем гэта вот 10 хвілін, а Да, на жаль, мала часу на гэта ўсё, але да. нам важна будаваць беларускі пантэон герояў, так? Вось. Святлана Алексіевич не адносіцца да беларускага пантэона герояў. Чалавек, который, прабачце, не размаўляе нават на сваёй мове, мы яго не можам вставіць беларускі пантэон герояў. А вось, каб нешта карыснае вось вам сказаць, напрыклад, вось ёсць, напрыклад, Барыс Кіт. Дзякуй Богу, што нас хапае сапраўдных герояў, Гэта сапраўдны быў навуковец беларускі, который, значыць, адкрыў у навуцы ракетнае паліва. Дзякуючы яго даследаванням ракеты паляцелі ў космас. І гэта вялікі навуковец, і ён ніколі не цураўся беларускай мовы і ніколі не цураўся тым, што ён беларус. Ён на пачатку стагоддзя адкрываў беларускія школы. В Беларусі яго садзілі за гэта в турму, потым яму давялося эміграваць і стаць выбітным навукоўцам і быць беларусам да канца жыцця. Паглядзіце яго інтэрв'ю, пачытайце, хто такі Барыс Кіт. Так, Зміцер, згодны. Вось, на жаль, не хапае нам часу на такія размовы. На жаль, усё ў эфіры гэта хутенька. Пэўна, наступным разам нейкім мы з вами празмаўляем далей, але зараз сёння дзякуй вялікі, што былі, за вашыя думкі і за вашы імкненні, вось, якія разам з намі. У нас у гасцях быў музыка і аматар беларушчыны Зміцер Папко, вядомы пад сцэнічным імем Вінсент. Дзякуй. Дзякуй. Зміцер.